Добрый день, шановное спадарства, з вами Наталья Сліш, вы на канале Астралогія гісторыя рок-н-рол і на тиктоку Астромах. Моє папярэдняе відэо было прысвечана якраз мужчынам, мужчынскаму целу ў перыяд Великага княства Літоўскага. А сёння я вам распавяду кароткую гісторыю пра жаночае цела ў гэты же самы перыяд. І варта адзначыць, што інфармацыю пра стаўленне, погляды і іншыя рэчы мы можам знаходзіць у абсалютна рознай літаратуры, ад рэлігійнай да медычнай. Агульная канцэпцыя, канешне, сыходзіла, як і стаўленне да жанчыны, з таго, што яна створана з рэбрыйнай Адама, адпаведна, ніжэйшая па статусу, ніжэйшая па розуму і гэтак далей. Жанчына ўспрымалася агульна як такая істота, якая патрабуе кантролю, якая не можа быць самастойнай, і ўвесь час яна залежыць ад сваіх эмоцый. І таму адпаведна і да яе ставіліся. Прычым варта адзначыць, што і медыкі, і навукоўцы ў тыя часы гэта былі мужчыны. І гэта стаўленне мужчын да жаночага цела. А вот жаночага голасу ў перыяд ВКЛ якраз і медыка жаночага мы не пачуем. Гэта сітуацыя пачынае мяняцца толькі ў 18 стагоддзі. А да гэтага часу мы маем менавіта толькі і выключна мужчынскія кніжкі і мужчынскія стаўленні да жанчын. Адпаведна, калі мы чытаем літаратуру, то мы можам сустрэць інфармацыю, што ім падабаецца, якія вочы, якія часткі цела. І літаратура тут вельмі розная, і прыстойная, і непрыстойная. Падрабязней я пра гэта пішу ў сваёй кніжцы. Калі браць медычныя творы, то жаночыя хваробы вельмі добра ведаліся, і было цэлы шэраг розных лекавых зёлак, якія трэба было ўжываць у розных выпадках. І большасць з іх якраз была прысвечана такому моманту, як цяжарнасць і наступствы цяжарнасці. Напрыклад, лічылася, што ўжыванне чабору выклікае заўчасныя роды. Пры цяжкіх родах рэкамендавалася корань марской цыбулі, снітка, гарычка для ачышчэння пасля родаў, чамярыца і коз'е малако для выгнання мёртвага плоду, воск пры застоі малака ў грудзях, мальва пры адсутнасці малака. Увогуле, канешне, цяжарнасць гэта быў такой перыяд самы цяжкі для жанчыны, і нават рэкамендавалася мужчынам, калі жанчына падчас цяжарнасці нешта захочуць, то абавязкова гэта трэба ёй даць. А яшчэ рэкамендавалася сябе паводзіць акуратней, каб не правакаваць такія сітуацыі, бо захацець жанчына магла ў гэты перыяд усё што заўгодна. У старадруках можна сустрэць ілюстрацыі, якія паказваюць роды, і таксама палажэнне плода падчас цяжарнасці і падчас родаў. Лічылася, што небяспечным, калі плод ляжыць неадпаведна, напрыклад, упоперак, і самае праблемнае лічылася, калі ідуць роды не аднаго дзіцёнка, а некалькі, таму што гэта сапраўды стварала небяспечныя сітуацыі. І да родаў, канешне, падыходзілі як да такога складанага перыяд, складаная рэч, таму што сапраўды гэта было вельмі небяспечна для жанчыны. І калі казаць пра жаночае цела, то яшчэ крыху згадаю нашы партрэты. Вось жаночыя партрэты сустракаліся ў той перыяд, такія ВКЛаўскія, вельмі прыстойныя, вельмі прыгожыя, цалкам у вопратцы. А вось калі вам хацелася пабачыць прыгожае жаночае цела, то трэба было ехаць у Італію, у Францыю, і у іконах тагачасных, і ў партрэтах можна было пабачыць практычна ўсё. Можа быць, і ў нас гэта панавала бы шырэй, аднак так як у нас вельмі мала захавалася тагачасных касцёлаў і ўнутранага ўбрання, то пра гэта мы можам меркаваць толькі гіпатэтычна. Адно магу сказаць, што у прыватных калекцыях можна было знайсці розныя мастацкія творы, але ў асноўным
яны былі куплены ў Еўропе падчас вандровак. Дзякую за ўвагу. Больш інфармацыі пра жанчын, пра медыцыну ў той перыяд вы зможаце пачытаць у маёй кніжцы «Культура сексуальных стасункаў у Вялікім княстве Літоўскім». Дзякую за ўвагу.